Свой дом заўсёды ў сэрцы, к яму ідзеш з усіх дарог. Ваданапорныя вежы, 1910 гады, Гродзенская вобласць, горад Гродно. Ваданапорныя вежы Кася і Бася. Нечаста здараецца, што турыстычнымі славутасцямі становяцца аб'екты прамысловай архітэктуры. Дзве славутыя гродзенскія 22-метровыя ваданапорныя вежы былі пабудаваныя і шыкоўна аздобленыя на мяжы 19-20 стагоддзяў. А 150 гадоў таму, 24 лютага 1876 года, вада была пададзеная ў гарадскі вадаправод. І гэты дзень лічыцца днём нараджэння гарадзенскага вадаканала. Нефармальна вежы называюцца Кася і Бася. Паводле гарадской легенды, свае імёны ім далі дзве мясцовыя дзяўчыны, якія працавалі ў вежах. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!